Супрацоўнікі вытворчага аб'яднання «Беларуснафта» правялі прафарыентацыйны семінар на англійскай мове для студэнтаў ГДУ імя Францыска Скарыны. У ім прынялі ўдзел навучэнцы эканамічнага і геолага-геаграфічнага факультэтаў, а таксама педагогі ВНУ. Дакладчыкі падрыхтавалі выступленні аб гісторыі прадпрыемства, асноўных аспектах здабычы і збыту нафтапрадуктаў і міжнароднай дзейнасці. Семінар дапаможа студэнтам развіць прафесійную кампетэнцыю ў пытаннях нафтагазавай галіны і ўдасканаліць узровень маўлення і веданне спецыялізаванай лексікі. Акрамя таго, такія сустрэчы з прафесіяналамі матывуюць моладзь працаваць над сабой, бо на рынку працы зараз цэніцца не проста веданне англійскай мовы, а такі накірунак, як мова плюс прафесія. С адной стороны, это углубленне знання англійскага, но на конкретном практическом примере. Потому что, когда это делается на примере конкретного предприятия, а если говорить о Беларуснефти, то это уникальное предприятие. Это предприятие, которое имеет огромную сеть своих отделений, филиалов вообще по всей стране. Поэтому знать о том, какая деятельность у этого предприятия, и рассматривать ее более узко, это очень хорошо.